Як выходзіць палітвязень і трапляе ў наш эфір, першае пытанне, оно такое бытавое, простае. Як вы жывеце зараз, чым жывеце і так далей. Ну, ведаеце, я жыву цудоўна, я просто безмерно шчаслівы. Я сустрэўся са сваёй сям'ёй, са сваімі дзеткамі, са сваімі знаёмымі сябрамі, таму я просто вельмі шчаслівы чалавек. Ага. Тады давайте... Не хотите вы про асабістае жыццё? Добра, разумею. Тады давайте про грамадскае. Чаму вы... Вось глядзіце, праваабарончая дзейнасць – гэта такая дзейнасць, за якую у Беларусі ты трапляеш за краты, ты губляеш амаль усё, за якую цябе б'юць і плакаць не даюць. Вы займаецеся гэтай дзейнасцю з сярэдзіны ці там з канца 90-х гадоў, так? То бок ужо амаль 30 гадоў. Скажыце, ласка, што з вами не так? Навошта вы гэта робіце? Ну, ведаеце, мне эта дзейнасць просто падабалася заўсёды, і, в прынцыпе, я ўсё жыццё раблю тое, што я хачу, і тое, што мне падабаецца. А што, які кайф, якая асалода, вось самае такое кайфнае ад вашай дзейнасці? Ну, я не ведаю, вось нешта там атрымалася зрабіць. Ну, я насамрэч нават не магу уявіць сабе. Ну, вось што чалавека натхняе займацца такой дзейнасцю? Справай. Ну, праваабарончая дзейнасць вельмі шматгранная. Яна можа адбывацца в самых такіх розных формах і на розных узроўнях. І внутрі краіны, нацыянальныя, так скажем, узроўні і на міжнародным узроўні. І яна можа быць спецыялізаваная некай, датычыцца нейкіх асаблівых групаў уразлівых там, альбо в шырокім сэнсе нейкіх грамадзянскіх палітычных правоў. Вясна займалася вельмі шырокім спектрам правоў, і мы займаліся не толькі абаронай палітычных вязняў ці там палітычных правоў, не толькі назіралі за выбарамі. Дарэчы, які мне вельмі падабаецца сам жанр назірання менавіта за выбарамі і выбары як працэс. Вось. Але, напрыклад, мы былі вельмі актыўныя і ёсць вельмі актыўныя ў кампаніі супраць народнага пакарання і былі паспяховыя. Нават у нас такія выпадкі, калі удавалася выратаваць людзей проста ад смерці. Мне здаецца, гэта вельмі важны момант. Зараз у вясны юбілей. Велізарная дата. Так. І наколькі мы ведаем, вы пераехалі зараз у Варшаву, у Польшу. Што зменіцца, ну і вось з нагоды юбілея, з нагоды такой вялікай даты і з нагоды таго, што вы пераехалі? Ці будуць нейкія змены ў працы вясны, ці нешта нам чакаць новага? Ну, змену працы вясны не будзе. Просто было рашэнне прынятае распачаць больш такую, можа быць, сістэмную актыўную працу ў Варшаве, улічваючы, што даволі шмат сябраў вясны ў Варшаве. Будзе паўнавартасны офіс вясны ў Варшаве дзейнічаць. Але вясна будзе працаваць і ў Вільні, і ў Варшаве, і все нашы асноўныя накірункі дзейнасці будуць працягвацца, я спадзяюся, і ўзмацняцца. Канешне, ёсць пэўныя моманты в абмежаванні у такой дзейнасці. Я раней, в прынцыпе, досыць скептычна ставіўся да перспектывы працягу праваабарончай дзейнасці па-за межамі краіны, таму што вы пазбаўлены магчымасцю непасрэднай камунікацыі з людзьмі ўнутры Беларусі. Але ўлічваючы абставіны і сітуацыю сённяшнюю, то з-за мяжы можна займацца нейкімі відамі актыўнасцю, але ўнутры гэта рабіць цалкам немагчыма на сённяшні дзень. Таму будзем працаваць і заходзіць з таго, што тое, што магчыма, тое будзем рабіць. Ну, па сутнасці, зараз немагчыма ніякая праваабарончая дзейнасць унутры краіны, нават падтрымка палітвязняў з боку арганізацыі, нават НДА, ну гэта ж немагчыма ўвогуле. Немагчыма. Яна, скажем, немагчымая, яна рызыкоўная для атрымальнікаў такой дапамогі і рызыкоўная для тых, хто прадстаўляе такую дапамогу. І, в прынцыпе, нічога немагчыма. На сённяшні дзень Беларусь на сёння нагадвае мне такой, ведаеце, Савецкі Саюз узору там 70-х, пачатку 80-х, калі праваабарончы рух у СССР быў разгромлены, праваабаронцы сидзелі ў турмах, альбо былі вымушаны з'ехаць за мяжу, это вот нешта падобнае на сённяшні дзень. З Алесем Беляцкім уже бачыліся? Ну, неаднаразова. Як вам? Што вы там... Не, ну, вы ж все ж таки з адной каманды, так мовіць.
Безумоўна. Но я вельмі ўражаны Алесем, які так як бы з месца ў кар'ер без всякіх перапынкаў пачаў як бы актыўна працаваць і дзейнічаць, і яго вельмі шчыльны графік, яго вельмі цяжка ўлавіць, ён то там, то тут. Вось, і ну выглядае вельмі ў добрай форме, я ну просто можна Ці змяніўся чалавек, штосьці змянілася пасля ўсяго што? Ведаеце, мне здаецца, не, я Алеся ведаю вельмі шмат гадоў, напэўна, з 98-го года, можна сказаць, што шмат гадоў, так. Ну, на першы погляд, не, і в прынцыпе ён уже меў досвед турэмнага зняволення, яму уже все гэта знаёма, это ён, ведаеце, як другі раз у першы клас, то есть ён уже это праходзіў. Конечно, кожны раз свае нейкія моманты не з'яўляюцца, таму што калі ён адбываў першы тэрмін, я памятаю, што і ліставанне у нас было, то есть можна было ему пісаць, і ён не пісаў. Вось, зараз это было просто немагчыма, калі б нехта вам напісаў, не будучи там членамі сям'і вашай, напрыклад. Вось. Ну, і ціска такого не было. Ён за весь час свайго першага тэрміну ніводнага разу шыза не быў. А зараз гэта просто такая, ведаеце, must have для ўсіх палітвязняў. Але бачыце, што ну я яшчэ пра Бяляцкага дакладню і потым пра гэты must-have пагаворым. Это вельмі важная рэч. Бяляцкі заўсёды быў такім божым чалавекам. Вось ён да нас у студыю ў абычны вечар прыйшоў, і падалося, што гэта такі нейкі з космосу, вось яго сюды да нас нехта даслаў, а можа нават і сам Гасподзь, каб ён тут рабіў добрыя справы. І ён такі вось, ну да яго не ліпне нічога такого дрэннага. Ну просто не ліпне да чалавека. І ён такі заўсёды быў, ці ён цераз гэтыя пакуты свае, ён такім, ведаеце, стаў больш біблейскім персонажам. Я Алеся, так, я ведаю яго вельмі даўна. Я скажу вам так, што гэта чалавек, які так спалучае ў сабе вот эту вот мягкасць, ён такі вельмі ну, цёплы чалавек сам па сабе, але у яго ёсць вельмі моцны стрыжань. У яго ёсць внутры вельмі моцны стрыжань, і ў пэўных момантах і ў пэўных сітуацыях ён вельмі цвёрды і жорсткі. Так, зараз пра тое, што вы кажаце, што вы называеце must-have. Вось Бяляцкі выйшаў, вы з ім сустрэліся, кажаце, выглядае добра. Я гляжу на вас, вы выглядаеце ну, цудоўна, насамрэч. Улічваючы там, вось, вы старэйшы за мяне амаль на 15 гадоў. Але, ну, калі нас побач паставіць, так не адразу скажаш, хто старэйшы, хто малодшы. І потым вы будзеце расказваць свету пра жахі беларускай турмы? Гэта што такое вообще? Ну, конечно, это сарказм. Але... Я разумею. Ну, справа ў тым, што это я зараз ужо стаў лепш выглядаць. Тут трэба паглядзець на фотаздымкі і відэо, які я быў, калі я толькі што вот, вы быў вызвалены. Вось. І, ну, тут в некаторым сэнсе дзякую, як бы, турэмнай дыеце. Вось, апошнія 1,5 гады я правёў у магілёўскай турме, так званай крытай, турма строгого режима, куды мяне накіравалі за сістэматычнае парушэнне рэжыма і за тое, што я упарта не хочу становіцца на путь управлення. Вось, і ў турме, як кажуць, скажем, зэкі дасведчаныя, які там уже знаходзяцца, сцілі выцягваюць з цябе гэта вось твоё жыццё і твоё здароўе. Я не бачу там поўненькіх людзей, такіх мажных. Все выглядаюць як жывыя муміі, белыя, схудалыя. Хаця быццам бы табе кормяць там 3 разы на дзень, але хіба такая ежа, што ты там як бы не папоўняеш. Это пры тым, што ты еще і нічога і не робіш, ты не працуеш, ты там просто ў камернай сістэме, ты там сидзіш у камеры. Вось, таму, ну, то, што выглядаю так, як выглядаю, ну, дзякуй Богу, у меня не так шмат стратаў здароўя атрымалася, як бы, па выніках. Ну, хіба самыя вялікія праблемы з вачым у меня. Вось, таму што я больш часу правёў у закрытых памяшканнях, закрытай камернай сістэме, амаль 2 гады ў падвале СІЗА, потым ПКТ 8 месяцаў у адзіночцы, адкрытая турма і так далей. То з вачамі у меня такія пэўныя праблемы ёсць. Ну, але, в прынцыпе, ну, як ёсць. Скажите, калі ласка, вось тое, што вы былі на этом узмоцнены рэжым, так, як ён называецца? Строгі рэжым. Вы, ну, наколькі вядома, вы правялі паўгады ў ПКТ, памяшканні камернага тыпу, так? 8 месяцаў.
з пункту 8 месяцаў 8 месяцаў з пункту гледжання праваабаронцы гэта можна назваць катаваннямі? Ну, я вам скажу, что знаходжанне ШИЗа і ті умови, яких адбываецца вот это пакаранне зняволеных у Беларусі, можна аднесці да жорсткіх бесчалавечных відаў абыходжання, тому что гэта і катаванне холадам, і катаванне адсутнасцю сна. Самі па сабе умовы, якія не змяніліся з савецкіх часоў, дзе зняволеныя спяць на голых дошках. Вось, ну, гэта все жорсткія віды абыходжання бесчалавечныя, якія з'яўляюцца катаваннем, так, можна іх такімі назваць. Вось, в Расіі, дарэчы, звязку з тым, што яна калісьці была сябрам Рады Еўропы, яны прызнавалі кампетэнцыю Страсбургскага суда. А ў той перыяд было шэраг рашэнняў Еўрапейскага суда па прав чалавека, і там у іх ШИЗа адпраўляюць з матрасам, з коўдрай. У іх няма так званых рэснічак на вокнах ШИЗа і турмаў, там ёсць дзённае святло. Но мы ўсяго гэта пазбаўленыя, вся эта сістэма савецкая фактычна захавалася без зменаў у нас в Беларусі. Ну что, может быть, разважаем... Я б жадала, знаешь, з боку гледжання вясны запытаць Валянціна пра сучасную такую сітуацыю, якая адбываецца. Таму што, ну, наколькі мы ведаем, 592 палітычных зняволеных, калі ўлічваць вызваленні пацверджаныя праваабаронцамі, пацверджаныя вясной, злучанымі прысадзейнічанні да злучаных штатаў 342 чалавека ў 25 годзе, 250 чалавек па стане на 19 сакавіка 26 года, але за той же самы час падаецца, што рэжым ужо набраў новых палітвязняў, з'явіліся новыя палітвязні, сотні. Што зараз адбываецца? Ці вам вядома, вось, ці рэжым набірае новых палітвязней для, ну, такого, прабачце, гандлю? Што вось зараз адбываецца ў Беларусі? Таму што не пра ўсіх новых палітвязней мы нават і ведаем. Мы чулі пра такі хапун апошнім тыднем быў, так? Вось калі з Расіі шмат каго звезлі з краін, як яны гэта клічуць. Не, з СНГ, дзякую вялікі. Так, што вам вядома? Таму што вясну цяжка чытаць, я вам так скажу. Ну, спецыялізаваныя праваабарончыя сайты ввогуле цяжка чытаць. Ведаеце, я заўсёды казаў, што калі у праваабарончага сайта весны наведванне зашкальвае, это значыць, што ў краіне што кепска адбываецца. Таму што звычайныя, так скажем, больш спакойныя часы, асабліва так сайт ніхто так не праглядае. Там няма весёлых навінаў збольшага. Вось, а што адбываецца? Ну, адбываецца тое, што рэпрэсіі працягваюцца, і мы кожны дзень бачым новыя арышты, тое, што асуджаюць новых людзей па палітычных артыкулах, па палітычных матывах. І гэта сведчыць пра тое, што патрабаванне вызвалення палітвязняў яно застаецца актуальным. І калі нашы ўлады жадаюць прадэманстраваць сур'ёзны прагрэс, які можна выкарыстаць для зняцця санкцый цалкам, то яны мусяць яго прадэманстраваць. Это азначае, што мусіць быць мараторый на пераслед, то есть абнуленне, так бы мовіць, спісаў. Інакш это патрабаванне вызвалення палітвязня, яно будзе актуальным заўсёды. Мы заўсёды будзем патрабаваць вызвалення палітвязня, пакуль яны ёсць. Вось. І калі вяртацца ў нашу недаўнюю гісторыю, то памятаем, што ў 15 годзе, калі былі вызваленыя палітвязні ўсе на той момант, якія знаходзіліся ў турмах, 16 год, ну, 17 там было пэўнае выключэнне, калі былі антыдармаедаўскія пратэсты, там былі каля 40 чалавек затрыманыя, якіх абвінавачвалі па розных крымінальных артыкулах, але под конец года все яны былі вызвалены і справы не дайшлі до суда. І 18-19 гады быў мараторый на пераслед, не было палітвязняў. Таму я лічу, што калі ўлады разлічваюць на нейкія паляпшэнні, пацяпленні, то яны мусяць дэманстраваць прагрэс у гэтай сферы, як мінімум. Я ўжо не кажу пра нейкія іншыя там змены і так далей. Яшчэ з таго, што, на жаль, мы чытаем вясну амаль кожную раніцу, гэта патрэбна для нашай працы. Што зараз адбываецца, ці вы ведаеце, з каталіцкай дыяспорай у Беларусі? Таму што амаль штотыднёвыя навіны пра затрыманне ксёндзаў, ці калі не падаўжаюць такія дазволы на служэнне ў каталіцкіх касцёлах у некаторых рэгіёнах Беларусі. Што вам вядома зараз? Прабачце, сённяшняя раніца, затрыманыя каталіцкія... тут веруючыя.
Вердікі. Ну, але ж Ольга гэта Муская, ўсё ж такі, Валер гэта ўсё-такі Краснагір. пазлы адной такой вялікай велізарнай картыны такога ціску на католікаў у Беларусі, ці што адбываецца, што вам вядома? Ну, гэта такі цікавы элемент, які, мне здаецца, з'явіўся пасля 20-го года. Там можна ўзгадаць і гісторыю таго, як зачынілі чырвоны касцёл Менску, касцёл святого Сімона і Алены, і там забаранілі фактычна праводзіць набажэнствы. Я мяркую, што гэта звязана з тым ліку і з пазіцыяй касцёла і спадара Кандрусевіча, які быў на той момент значаліў каталіцкую царкву, і мы ведаем, якія праблемы ў звязку з гэтым у яго былі асабіста. Я не ведаю, што хоча прадэманстраваць такім чынам Менск, ці ён, можа быць, хоча дамагчыся нейкіх прэферэнцыяў там ад Святога Престола. Яны ўвесь час падкрэсліваюць, што іх вельмі добрыя стасункі з папай рымскім, і нават новы папа рымскі быў запрошаны ў Беларусь, наколькі я ведаю. Ну, я, прынамсі, прачытаў такое в газеце «Савецкай Беларусі», калі знаходзіўся ў месцах пазбаўлення волі. Але той же час мы бачым штодзённы пераслед і вернікаў, і саміх святароў, і забароны на правядзенне службаў. Ну, это некий працяг савецкай некай традыцыі, таму што касцёл ён быў не падкантрольны ўладам і ў савецкія часы, і, напэўна, менш падкантрольны зараз, калі казаць параўноўваць з праваслаўнай царквой, якая цалкам падтрымлівае, так скажем, дзяржаўныя інстытуцыі, ледзь не з'яўляецца часткай гэтых інстытуцый. Ну, прынамсі, мы это бачым па тэлевізіі, чытаем у газетах. Адзіныя святары, якія маюць доступ да месцаў пазбаўлення волі, гэта праваслаўныя святары, больш ніхто, ні пратэстанцкія, ні каталіцкія туды доступу не маюць. Вось, таму, можа быць, гэта звязана з гэтым. Улады хочуць, каб касцёл займаў больш, скажем, прыязную пазіцыю да ўладаў, там, я не ведаю, можа быць, гэта з гэтым звязана. Улічваючы тое, што вы ведаеце, і тое, пра што вы зараз кажаце, рэжым кагосьці вызваляе, гандлюе палітзняволенымі, а правай рукой левай ён набірае новых, і мы не ведаем з вамі ці больш гэтая колькасць новых за тых, хто быў ужо памілваны. Ой, матка боска, такое слово не працуе тут, ну, разумееце, пра што я кажу. Тая стратэгія, якую, напрыклад, зараз абралі амерыканцы, як вам падаецца, гэта выйгрышная стратэгія, не тупіковая? Таму што, ну, еўрапейцы кажуць, не-не-не, ніякіх справаў з Лукашэнкам мець немагчыма, пакуль ён не спыніць рэпрэсіі. Амерыканцы свайго боку кажуць, да норм, вон людзей вынулі за кратаў, і можна ўжо з ім размаўляць. Хто тут мае рацыю? Якая стратэгія вам бліжэй? Ціск, ціск, ціск? Ці ўсё ж такі кожнае жыццё гэта, ну, нешта асаблівае, і за кожнае жыццё мы павінны змагацца нават там, дзе трэба ісці на саступкі дыктатару? Тут, ведаеце, скажем, палітычнае жыццё і палітычныя працэсы яны трошку складаней, чым, як бы, можа быць, нам хацелася, таму што мы, праваабаронцы, хочам заўсёды всяго шмат і зараз. Але это не заўсёды магчыма, вось. І, канешне, я лічу асабіста, што калі гаворка вядзецца пра вызваленні, то можна весці перамовы хоць з д'яблам, хоць з тэрарыстам, калі это датычыцца жыцця чалавека і вызвалення людзей з турмаў. Вось. Але з іншага боку, канешне, мы разумеем, што нават вызваленне ўсіх палітвязняў цалкам яно, канешне, вельмі было б добра, і это тое, што мы чакаем, і тое, на што мы спадзяемся. Але сітуацыя ўнутры краіны гэта моцна не змяняе, канешне, таму што пасля 20-го года было зроблена ўсяго столькі зменаў на заканадаўчым узроўні, што, ну, створаная такая база махровага аўтарытарызма з абавязковай ідэалогіяй, што, дарэчы, з'яўляецца прыкметай таталітарызму ўжо, калі яна абавязковая для ўсіх. Вось. І, канешне, тут трэба казаць пра больш шырокі спіс патрабаванняў, якія мусяць быць выстаўлены беларускім уладам, калі мы гаворым пра нейкае зняццё санкцый. Што датычыцца амерыканцаў, тут можна па-рознаму меркаваць пра гэтую стратэгію. Для мяне сама пастаноўка пытання вызвалення палітвязняў шмат пра што гаворыць, таму што, в прынцыпе, Трамп, можа быць, мог бы і без гэтага абысціся, сказаць, што, ну, Рыгорыч, ну, давай мы з табой неяк парышаем нашы праблемы, там, пасябруем з табой, а там, ну, сядзяць людзі в турмах, і хай яны там сабе сядзяць, боже мой, дзень толькі не сядзяць. Вось. З нейкіх сваіх геапалітычных меркаванняў і так далей. Але, тым не менш, гэта пытанне паўстаўлена, то есть, гэта вось гуманітарны, гуманістычны чыннік, ён прысутнічае, што немалаважна.
Вось. І ну, гэта дае плён. Дзякуючы гэтай стратэгіі і гэтым працэсам я зараз тут, а не ў магілёўскай турме. Таму я не магу сказаць, што яна не працуе. Яна працуе. Пытанне, што на выхадзе, пытанне, што будзе пасля так званай большой сделкі. Я мяркую, што наша ўлада хочуць просто, так ведаеце, падвесці рысу і сказаць, ну вось, мы дамаўляліся вот пра гэты спіс, мы яго выканалі, а больш вы да нас не чапляецеся, калі ласка, і давайте мы будзем сябраваць з вамі дальше. Ну, вось это, конечно, нас бы не, так скажем, не задавальняла. Пра аднаго з, ну, мне падаецца, самых гучных імёнаў з былых палітвязняў хачу запытаць вас пра Анджэя Пачобута, які атрымаў найвышэйшую дзяржаўную ўзнагароду Польшчы, ордэн Белага Арла, Пачобут, які адмовіўся падпісваць прашэнне аб памілаванні, які зараз, вось, ну, калі мы верым некаторым медыа, думае аб вяртанні ў Беларусь, ці можна сказаць, што Анджэй Пачобут, ну, неяк перайграў лукашэнкаўскі рэжым, прымусіўшы граць па ўласных правілах? Што вы думаеце на гэты конт? Ну, Анджэй Пачобут, па-першае, я хацеў бы павіншаваць яго асабіста з такой добрай навіной, з вызваленнем, з з'яднаннем з сям'ёй доўгачаканай. Вось, я Анджэя сам асабіста ведаю, і мы знаёмыя. Я, канешне, вельмі рады і шчаслівы за яго, і як і за кожнага, хто выходзіць і хто вызваляецца з месца пазбаўлення волі. Хаця мы разумеем, што зноўку ж это быў працэс палітычны, працэс перамоваў польскага ўрада з беларускім урадам пры пасрэдніцтве амерыканскага ўрада. Але Анджэй Пачобут, я чуў пра яго, і калі там знаходзіўся яшчэ на Валадарцы, я чуў пра яго, мне распавядалі. Вось, ён прадэманстраваў сваю непахіснасць. Ну, ён жыў так, як ён лічыў патрэбным жыць. Я ніколі не схільны і ні ў якім разе нічога не кажу пра тых, хто нешта падпісваў. Это вырашае кожны сам для сябе. Я таксама нікога не падпісваў і нікога нічога не прасіў. Меня просто взяли, вызвалілі і вывезлі прымусова, без пашпарта за мяжу. Вось, але Анджэй, ну, ён праявіў сабе як непахісны такі, як бы, цвёрды ў сваіх перакананнях чалавек. Вось, і сістэме не ўдалося яго зламіць. Мы бачым, што ён застаўся такім, якім ён ёсць, са сваімі перакананнямі і са сваім бачаннем, і будзе працягваць сваю дзейнасць як журналіст. Ці будзем там вяртацца ў Беларусь, ну, бачыце, тут гаворка вядзецца, што нібыта яму такія гаранты былі дадзеныя не з самога Лукашэнкі, з боку самога Лукашэнкі. Нам такіх гарантый ніхто не даваў, в прынцыпе, і пашпарта ў мяне няма, і я не ведаю нават свой статус прававы на сённяшні дзень. Нам ніхто не паведаміў, што мы вызваленыя, што мы памілаваныя, што мы вызваленыя ад адбыцця пакарання. Такога нічога не было. То есть я не выключаю, что формально я еще лечуся осужденным и знаходжусь в Магілёўскай турме номер 4, например. Вось. Ну и тут не трэба скидаць з рахункаў тое, што тая правовая база, якая на сённяшні дзень існуе, ніхто не застрахаваны ад узбуджэння новых крымінальных справаў в сувязі са сваёй дзейнасцю за мяжой. Валентин, а ў якую пазіцыю паставіць рэжым яго магчымае вяртанне? Таму што, ну, ён выглядае не як чалавек, які вернецца і будзе сидзець моўчкі. Ну, гэта я не ведаю. Пажывем, як кажуць, пабачым. Таму што ясна, што ўлада разумее, што ён не будзе чалавекам, які маўчыць. Але з іншага боку, як это сказаць, в любым выпадку, я думаю, што кантроль будзе з боку ўладу. Канешне, іх будзе цікавіць дзейнасць Пачобута ў выпадку, калі ён вернецца ў Беларусь, як іх цікавіць любая дзейнасць польскай нацыянальнай меншыні, актыўнасць польскай нацыянальнай меншыні, асабліва ў кантэксце ідэалагем апошніх у Беларусі і відавочнай антыпольскай рыторыкай з боку беларускіх уладаў. Натуральна, што гісторыя стасункаў беларусаў з палякамі, яна непростая. У гісторыі у нас былі розныя перыяды, вось, але што тычыцца сённяшняй вот этой рыторыкі беларускай, якая выкарыстоўвае розныя гістарычныя моманты ў сваёй прапагандзе, яна все гіпертрафуе вельмі моцна. То есть, ну, калі мы гаворым пра перыяд 20-30-х гадоў, то все вельмі добра ў параўнанні. Вось калі параўнаць тое, што адбывалася в СССР в 20-30-е годы, ну, але пра гэта неяк у нас прапагандзе не гаворыць. Тут цікава, ён даў інтэрв'ю газеце «Выбарчай»,
польскаму выданню і яшчэ раз пацвердзіў, што так ён хоча паспрабаваць вярнуцца ў Беларусь, але ўсё залежыць ад таго, як пойдзе на мяжы. Упусцяць, як абяцалі, ці не. А журналіст Барташ Вілінскі пытаецца ў яго, дык а калі запусцяць, а потым зноўку пасадзяць, што тады? Ну нічого, пасяжу, кажа. Цяжка, Нельсон Мандела вон сколькі сядзеў, салдаты арміі краёвай сядзелі. Ну, кажа, посижу. Вот такі пачабут. Там цікава яшчэ, это я Reform News цытую, таму што яны это інтэрв'ю прачыталі. Ён цікава яшчэ адказвае на пытанне аб будучыні Беларусі. Што будзе пасля Лукашенка? Ведаеце, што будзе пасля Лукашенка па меркаванню Анджэя Пачобута? Як думаеце? Пасля Лукашенка? Ну, цікава. Не ведаю, што будзе пасля Лукашенка. Тут можа быць шмат сцэнароў, што можа быць пасля Лукашенка. А ў яго такі адназначны адказ. Яго адназначны адказ. Ну што? Пасля Лукашенка будзе Лукашенка. Ну, это то, што я казаў, што варыянтаў можа быць шмат падзеяў пасля Лукашенка. Адзін з іх так, што будзе яшчэ адзін Лукашенка. А можа быць, это будзе некая новая реинкарнацыя расійскай імперіі, але я веру ў іншае, што пасля Лукашэнкі все будзе так, як мы захочам, так, як мы хочам. А это просто звычайная такая рэч, дэмакратыя называецца просто. Калі люди будуць забіраць ўладу, і калі дэмакратыя будзе ажыццяўляцца на канкурэнтнай падставе розных палітычных ідэалогій. Захацелася. Як вам падаецца, чаму Пачобута не забралі дакументы? У вас забрали? Ну, усіх, мне падаецца. Ну, мне забрали, не отдали. Один документ, который у меня есть, это доведка, которая подтверждает, что я Стефанович и что с фотоздымком. Вот и все, что у меня Лапы і хвост мои документы. А чаму не забралі? Пабаяліся польскіх уладаў? Што гэта за нонсенс? Я мяркую, что это было подставой для неких умоваў, якія былі падчас перамоў паміж польскім і беларускім бокам. Это было некае пэўнае выключэнне, таму што, як мы бачым, папярэднія все вось гэтыя прымусовыя дэпартацыі, я б гэта так назваў, таму што яны адбываліся па-за нашай волі, нас ніхто не пытаўся, хочам мы ехаць кудысьці там ці не хочам. Усіх пашпарты гэтыя забіралі. І мала таго, зараз іх яшчэ і паанулявалі. Вот я ведаю дакладна, што у Біляцка пашпарт уже ануляваны. Подозреваю, что и мой так само, там просто пытанне часу было на той момент, калі мы проверяли, мой еще был дзейсны. Ось, але тут Пачобуту яго аддалі. Але зноwu ж, трэба тут... Я, як і Пачобут, сістэме не давяраю. І на все гэтыя разводы таксама гляджу заўсёды з перасцярогамі і недаверам. Можа, яны этот пашпарт анулююць яшчэ, і он будзе недзейсны. То есть і такі варыянт магчымы. Ось, ну, але пытанне зноwu ж, што будзе, калі ён вернецца? І у меня тут як бы таксама няма ніякіх адказаў на гэта пытанне і што будзе адбывацца надалей. Пасядзець-то, канешне, зразумела, калі ты ўжо в турме пасядзеў, другі раз сядзець табе не так уже там... Для цябе няма сюрпрызаў, ты ўжо ведаеш, што паглядзеў, табе ўсё ўжо паказалі, ўсё, што можна, ты ўжо бачыў, амаль што. Вось, але, ну, я не хацелася, каб ён зноўку там апынуўся, таму што это, ну, это жыццё, якое мы жывем адзін раз. Дзякую вам вялікі за тую размову. Дзякую за тое, што вы ёсць. За ваш час і за вашу працу. Так. Вельмі, вельмі важна. Дзякую, што запросілі, і всім добрай раніцы. Добрай раніцы. І прыходзьце яшчэ. Да сустрэчы ў этэры. Дзякую, всего доброго.